Больш не магу, далей так немагчыма. Дзе праходзіць мяжа цярпення чалавека да дзеянняў улады? Пра ўсё гэта на прыкладзе Арменіі, дзе народ змяніў уладу, і Беларусі, дзе улада змяніла народ. Мы разам з маімі калегамі Юрыем Дракахрустам тут у Празе і Антонам Трафімовічем, які толькі што вярнуўся з Еревану ў Менск. Будзем гаварыць з Дмітром Дашкевічем, былым палітвязнем, які ў Празе, правда, прысутнічае ў якасці пісьменніка. Тут выйшла ў чэшскім перакладзе яго турэмная кніга «Чарвяк», і павінна адбыцца якраз сустрэча з чэшскай грамадскасцю, прэзентацыі. А вось таксама сённяшняй праграме далей вы пабачыце. Голас народу. Апытанне ў Менску. Чаго нельга цярпець ад улады? Бездействие. Ой, наверное, обмана все-таки. Эту владу вообще не треба терпеть. Голас свабоды. Бібліятэка свабоды, кнігі, якія мы прапануем, напісаныя, застаецца. Это быў кожны дзень эфір свабоды, які быў прысвечаны курапатам. Рэвалюцыя ў Арменіі перамагла, і пры гэтым без кроплі пралітай крыві, без сотняў арыштаў, судоў. Вось як армянская плошча вітала свайго пераможцу, новаабранага прэм'ера Нікола Пашыняна. Ад гэтага моманту людзі павінны патрабаваць ад усіх чыноўнікаў, ад прэм'ера, ад прэзідэнта, ад усіх астатніх служыць народу сумленна і аддана. Інакш народ зноў выступіць, як у красавіку 18-го. Жыве свабода! Жыве Рэспубліка Арменія! Слава нам усім і нашым дзецям, якія цяпер жывуць у свабоднай і шчаслівай Арменіі. Ну што ж, вось такія кадры з Еревану. Антон, вы былі ў Ереване, вы бачылі на свае вочы, як і што адбывалася на Ереванскай плошчы. Што вас уразіла найбольш за ўсё ў гэтыя дні? Вельмі шмат рэчаў, якія ўразілі. Гэта і мірны, ці нават хутчэй фестывальны характар гэтай рэвалюцыі, гэта яе непрадказальнасць як для улады, так і, напэўна, для саміх арганізатараў у пэўнай ступені, і маштаб ад Еревану, сталіцы, да самых далёкіх вёсак. Але самае адметнае для мяне ўсё ж гэта самаарганізацыя, якая там здарылася. Бо ні Пашынян, ні ягоная каманда цалкам, відаць, не кантралявалі сітуацыю і не ведалі, у які момант і дзе што адбываецца. Гэта нагадвала такую агульнаармянскую талаку. Пашынян кажа: «Армяне, we have a problem». І раптам тысячы армянскіх хлопцаў і дзяўчатаў падскокваюць і кідаюцца на дапамогу, перакрываюць вуліцы, збіраюцца пратэстамі. Усё гэта было дэцэнтралізавана. Людзі самі стваралі суполкі ў сацыяльных сетках і вырашалі, дзе і што рабіць. Вось у сваім рэпартажы з Еревану я пісаў пра тое, як дзяўчына, маладая маці, проста паглядзела стрым у Фейсбуку з Пашыняна, узяла сваё дзіця, паклала яго ў слінг, такую торбу для пераносак немаўлятаў, і выйшла на першае скрыжаванне каля свайго дому. Такім чынам дзейнічалі у гэты месяц абсалютна ўсе армяне. У гэты час ішла рэвалюцыя, і ў гэты час ужо нараджаліся яе лёзунгі. Напрыклад, дзесьці на прасторах Фейсбуку узнікла ідэя, як аздобіць стары армянскі лёзунг «Моцны духам». За гэта ўзяўся дызайнер, проста стварыў кепку, падарыў Пашыняну, той з'явіўся з ёй дзесьці на публіцы, і ўсё, імгненна гэта распаўсюдзілася. І людзі сталі выходзіць з гэтым надпісам «Моцны духам» проста пастаянна, стварыўшы такім чынам новы слоган рэвалюцыі. То бок, уся гэтая самаарганізацыя, якую паказалі армяне, яна вельмі ўражвае. Ну што ж, это вельмі цікавая завага. Зміцер, я так вас не пытаўся, але так разумею, што вы, як чалавек, все-таки зацікаўлены палітычнымі працэсамі, сачылі за падзеямі ў Арменіі. Скажыце, па-вашаму, што вы там пабачылі падобнага, зразумелага для сябе, што вас здзівіла?
Ну, я не могу сказаць, што я вельмі моцна заглыбляўся ў гэтую сітуацыю. Шмат працы, я раніцай выйшаў, позна ўвечары прыйшоў. Ну вот тое, што я меў магчымасць прачытаць, паглядзець, ну так з усмешкай можна таксама узгадаць вялікія тэксты і разважанні аналітыкаў, якія казалі, што гэта немагчыма, што гэта не адбудзецца, ёсць там іншыя рычагі, іншыя механізмы. Як бы сапраўды такой нечаканасцю неверагоднай. Ну, і нават вынік, я разумею, што пратэст можа пачацца, а вось вынік пратэсту вас не здзівіў? Ну, мяне не здзівіў. Мяне не здзівіў, я думаю, неправільна так вот, калі нехта спрабуе схематычна тут параўнаць беларускую сітуацыю, армянскую. Всё ж такі людзі жывуць не проста в іншай краіне, в іншым свеце, дзе ёсць апазіцыі, дзе ёсць сродкі масавай інфармацыі, дзе ёсць улада рэальная в руках прадстаўнікоў апазіцый. І там можа адбывацца абсалютна па іншых схемах, чым мы сабе гэта ўяўляем. Такое ваше назіранне. Это самае можна сказаць і пра Украіну, верагодна, да? Калі з вашым падыходам. Юрый, ну от пытанне ўсё ж такі, якое цікавіць многіх на постсавецкай прасторы, скажем, і ў Расіі, і ў Беларусі, это тое, што Александр Лукашенко, яго фразы «отстреливаться до конца». Чаму, по-вашаму, армянскія ўлады на этом протесте, то, что называется, не стояли до конца? Все ж таки расколу там не адбылося. Республиканская партия, прихильники былога президента, новопрызначенага тады премьера, они не раскололись, они его падтрымлівалі, они мелі большасць у парламенце. Закон в пэўным сэнсе быў на іх баку. Чаму яны саступілі? Ну, я думаю, что тут две причины. Одна причина – это то, что, как вот Зміцер слушно сказал, что нельзя говорить, что у Армении была диктатура. Нельзя сказать, что в Армении была деспотия. Да, там была довольно нехлемяжая, но все ж таки демократия. Там все ж таки была и оппозиция в парламенте, там все ж таки и СМИ были больш-менш свободные, не было там великой колькости политвязнев. И тому, демократичная влада все ж таки, как бы не мае звычку расстреливать людей. Это первое. А там у певний момент была дилемма такая, что треба было ці здаваться, ці стрелять. На мой погляд. А другой момент, это, я думаю, что все ж таки ступень национальной консолидации у Армении значно, конечно, выше, чем у Беларуси. Ну вот отчуў Саргсян, что не хочет его народ. И он, так бы мовить, пошел на сустрач народу и так вельми годно сказав, что да, Пашинян меў рацию, а я не. Это дорогого, вот на мой погляд, дорогого каштуе. И нават калі Лукашенко проиграе, я не уяўляю, что он скажет так, что он так сыдзе. Пазняк меў рацыі, а я не меў. Ну, напрыклад, ці Дашкевич. Антон, вось у Беларусі часам кажуць, што нават у дэмакратыі вырашае не большасць, а рашучая меншасць, якая бярэ на сябе ініцыятыву, фармулюе задачы, натхняе іншых, праводзіць нейкую арганізацыйную работу. Тым не менш, это нейкі авангард. Ці можна сказаць, што гэты тэзіс мае рацыю і в тым, што адбылося ў Арменіі, у армянскай этой рэвалюцыі? Яе правіла, пачала і вывела да перамогі меншасць? Я думаю, што ў выпадку Арменіі так. Гэта таксама пачыналася з меншасці. Гэта пачыналася з вельмі нешматлікага маршу Нікола Пашыняна і ягоных хаўруснікаў з паўночнага горада Юмры ў Ереван. Літаральна тузін людзей адразу пайшоў разам з ім 31 сакавіка. Як распавядалі мне там армяне, з іх кпіла просто ўся краіна, што людзі, асабліва ў першыя дні, не верылі, што гэта можа прынесці нейкі плён. Але ўжо праз 2 тыдні здарыўся першы пратэст у Ереване, да яго далучылася моладзь, студэнты, такі рухавік рэвалюцыі. Потым, адчуўшы, відаць, пах будучай рэвалюцыі, Гагік Царукян
таксама далучыўся да Пашыняна, і гэта, напэўна, было такім вырашальным момантам, бо гэты палітык, самы вядомы і найбуйнейшы алігарх краіны, мае такую мянушку ў Арменіі Додзі Гогі, што літаральна перакладаецца як тупы гагік. Ягоны электарат – гэта такая даволі простая публіка, якая не абцяжараная высокімі матэрыямі, і як толькі Царукян заявіў пра падтрымку Пашыняна, рэвалюцыі дадалася вось гэтая масавасць, і стала зразумела, што яна ўжо незваротная. То бок пачыналася ўсё з абсалютнай меншасці, з тузіны чалавек, а скончылася абсалютнай большасцю. Гэта самыя буйныя і маштабныя пратэсты за ўсю гісторыю незалежнай Арменіі. От цікаво, як палітолагі армянскія зараз адказваюць на пытанне, ці магло быць іначай. Ну от ці на нейкім этапе, скажем, эта меншасць могла просто так не адбыцца, дзеля того, чтобы не было бы нейкага збега абставінаў. Зміцер, для вас падаецца важным вот гэтыя збегі абставінаў, якія ствараюць сітуацыю, калі перамены магчымыя? Ці все ж таки сіла арганізатараў, дзеянняў, там веры, она больш істотная? Вы ведаеце, збегамі абставінаў, то бок гісторыі, кіруе Бог. Ад нас залежыць рабіць тое, што правільна, тое, што праведна, хто хоча, ўрэшце рэшт. Людзі зрабілі учынак, якім яны былі перакананы, што ён правільны. Іх не турбавала, што з іх смяялася, там нехта, іх было 10 чалавек. Яны рабілі правільны ўчынак, ішлі да канца. І тое, што ўжо абставіны нейкія склаліся, ну, канешне, палітолагі выведуць цяпер, што все было заканамерна, все было лагічна, это все правільна адбылося. Но я вот чытаў тэксты, дзе людзі даказвалі, што не будзе гэта. Як бы яны вывелі так жа, калі бы эти 10 чалавек так і засталіся 10 чалавек. Абсолютно правильно. Чаго нельга цярпець ад улады? Вось з такім пытаннем мы звярнуліся да мінакоў на Менскай вуліцы. Самое страшное – это бездействие. Лучше сделать ошибку, но сделать что-то. Ой, наверное, обмана все-таки. Должны все-таки правду говорить народу. А зараз яны кажуць правду, я так разумею, тебе? Ну, по-всякому бывает. Хочется верить. Эту владу вообще не треба терпеть. А белорусы терпят нечто? Терпят, да. Ну, такие люди. Что зробить? Правительство должно заботиться о людях, думать, чтобы они не только, чтобы они благополучно жили, чтобы у них все было, чтобы они жили, а не существовали. Я могу высказаться так, что потом мне руки заломают, и на этом все закончится. Я не хочу. А вообще-то, если честно, то бардака у нас очень много хватает. Вы же понимаете. Например, даже вот если по-честному, да, вот от властей города Минска я не могу их понять, зачем у нас уничтожают зеленые зоны, все это уходит под застройку. Зачем вот сегодня, простой вам пример приведу. Все вы знаете, на Макаенко, там вот экологический центр и бывшая станция техников, да. Вот зачем там вогнали вот этот монстр, да, больше 20 этажей? Ну, терпеть уже немагчыма, это уже я кажу вас, сапраўдна. Вот, потому что все межи уже перейдены. Мы, конечно, Зміцер, задавали пытанне не столькі пра талерантнасць, а сколькі пра цярпенне, тогда трохі розныя рэчы. А што з гэтых адказаў вас прыцягнула вашу увагу? Ну, прыцягнула ўвагу, што у кожнага чалавека свая мяжа цярпенню. Вот некалькі спадароў мы чулі, распавядалі пра тое, што ўжо перайдзена іхняя мяжа цярпення. Напэўна, першая будзе нейкая магчымасць, яны рэалізуюць свае эмоцыі. Я думаю, што у кожнага чалавека і у кожнага народа ёсць свая мяжа цярпення. Нават у народа, нават у супольнасці? Ну, натуральна, натуральна. Ну, от сацыяльныя пратэсты, якія адбываліся ў Беларусі, да, здавалася б, цярпелі адно і другое, эканамічныя абвалы цярпелі. Ну, от гэта вырашылі не сцярпець. І сапраўды Лукашенко вымушаны быў адыграць. Ну, это мяжа, такое ўражанне, што она праходзіць нероўна, да? Ну, натуральна. Она мае такую канфігурацыю вельмі... І не заўсёды, і не ўсе могуць прадказаць, і тыя аналітыкі, якія сядзяць там пры Лукашэнку, дзе гэтая мяжа. Антон, з гэтых адказаў на менскіх вуліцах,
Что-нибудь есть, вот, что, по-вашему, мае проекцию на будущее, что может реализоваться в неких больше іншых дзеяннях, чым просто адказ на пытанне, дзе праходзіць мяжа цярпення? Ну, хіба толькі апошні адказ, адзін з апошніх адказаў пра забудову Менску. Гэта такое даволі вострае для апошніх гадоў пытанне, і яно ўжо не раз выклікала сапраўдныя пратэсты. Пакуль на такіх раённых узроўнях людзі баранілі тую ж Котаўку, людзі звяртаюцца проста тысячамі ў адміністрацыю прэзідэнта, і мне здаецца, такое, калі улада прыходзіць менавіта да цябе ў кватэру, да цябе на двор, у твой раён, і вось чалавек адчувае, што ён застаецца сам-насам з ёй, гэта можа прывесці сапраўды, як мы ўжо бачылі, да такіх сапраўдных пратэстаў. Юра, калі мы говорим вот про это пытанне, мы говорим про індывідуальнае адчуванне, ці можна говорить про некае супольнае, калі мы говорим про мяжу цярпення? Кожны голас індывідуальны, але як бы асобныя галасы ствараюць хор. Але вот калі, дарэчы, адказваць на ваше пытанне, што оно больш уразіла, меня найбольш уразіў першы адказ. Он незвычайны. Калі чалавек сказаў, чаго нельга цярпець, бяздзеянне, адсутнасці волі. І ён сказаў, нават хай па-дурному ўлада робіць, але каб гэта быў, ну, перакладаючы на паліталагічную мову, каб улада была лідарам. Як толькі ўлада дэманструе сваю бяздзейнасць, як толькі ўлада дэманструе сваю слабасць, вот гэта, па словах гэтага чалавека, менавіта гэта, не кепскія дзеянні, а бяздзеянне, слабую волю, вот это нельга цярпець. Чаму это важна, по-вашаму? Бо все астатняе, ведаеце, яно як бы, ну, яно такое звыклае, это яно чаканае, да, вот кепска, там мало заробкаў, а гэта такая экзістэнцыйная катэгорыя. Яна вельмі важная, на мой погляд, і для ацэнак, вот, скажем, таго ж, што у тым ліку адбылося в Армении. Там же не было звыклых сцэнараў, ну, скажем, по сцэнару другого Майдана, там плошча нічога не захоплівала. Там ніхто сілай не скідаў. Но это вот была, з аднаго боку, маральная моц вот этой массы людей, а з другого боку, я думаю, что значны элемент этой моцы был тое, что эта улада слабая. Это люди слабые. В Армении все-таки говорили, называли это так само революцией годности, потому что такая циничный переход улады. Протяг президентства 2 термины, да, переходим премьер-министра, меняем конституцию. Это образило людей, которые воспринимали себя в певном смысле державным народом, с коштовностями демократы. Мы не хотим так, как это робится в России, как робится в Беларуси. Але тут повстає питання лідера, феномена лідера. Ось Пашинян став новою яркою зоркою, да, на політичні простори, відомий нам. Зміцер, наколькі, як ви відказали на питання? Ці були в Білорусі, ці є в Білорусі Пашиняни? Хто найбільш близький до такого типу лідера, який може повісти за собою і натхнити? Ну, питання задаються провокаційне. Ну, я думаю, ми от бачили на прикладі адзначення стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі, што ёсць лідары, якія здольныя рабіць і за якімі людзі ідуць, на якіх глядзяць. Ну, это как бы такое отворотное до Пашиняна, то, что вы говорите. Коли говорить про больше подобного на Пашиняна людей с там своими некими якостями, то как раз они не стали лидерами массовыми. Да? Ну, мы ж кажем про масштабы Беларусі. В беларускіх масштабах я лишь устали. І калі будзе іншая сітуацыя унутрыпалітычная, калі будзе увага там не десяткаў тысяч людзей, сотняў ці мільёнаў, чаму вы думаеце, што... Ну, Беларусь сапраўды большая за Армению в 3 разы, да? В Армении каля 3 миллионов. Юрий, а по-вашему лидер типа Пашинян, это кто? Лукашенко в Беларуси?
Ну, Лукашенко, дарэчы, пэўныя аналогіі з Пашынянам у Лукашэнкі ўзору 94-го году ёсць. Сапраўды, вот это, так сказать, такі народны як бы посыл, нежаданне неяк палітычна себя, так сказать, асацыяваць, і в этом сэнсе вот адказы Пашыняна на некаторыя конкретныя пытанні, што вы будете рабіць, мне прыгадалася, памятаеце, у 94-м годзе я запушчу заводы, а як вы іх запусціце? Я ведаю як. Вот. Але я бы сказаў так, што по все-таки, мне здаецца, вот рысам характару, по як бы ну, ставленню, скажем так, можа, палітычнай філасофіі. Ну, это, конечно, Статкевич. Я не кажу, что он завтра станет Пашиняном, але вот по типажу это человек такі. Сегодня Статкевич, учора Пазняк. Да, и причем я бы сказал так, что насамрэч вот этот взлет Пашиняна, ён адбыўся просто імгненна, бо справа тым, что, умоўно кажучы, год тому ці два тому Пашинян был прыкладна у статусе Статкевича. Ну, не зусім, тому что ён все-таки был депутатом парламенту, там у него партия была, але прыкладна соу-соу. И, дарэчы, я бы сказал, чым еще может быть падабенство, это, ну, рашучасці, тому что многие, напрыклад, вот пасля того, як сышоў Саргсян, то у некоторых было адчуванне, ладно, революция перемогла, все, давайте закрыемся. Нет, не закрыем. Давайте идти наперед. Антон, вы згодны с таким параўнаннем? У прынцыпе, так, хоць умовы абсалютна не параўнальныя ў Беларусі і Арменіі, але мне здаецца, што беларускі Пашынян гэта такая сумесь, я бы сказаў, як Юры Мікалая Статкевіча і Максіма Філіповіча. Гэта Статкевіч такі самы, як Пашынян, змагар, ён у адзіночку можа ісці на любыя барыкады, як і Пашынян, ён сядзеў у турме, але Статкевічу бракуе, як мне падаецца, такога простага і зразумелага для большасці месседжу. А вось гэты месседж акурат летась падчас недармаецкіх пратэстаў паказаў блогер з Гомеля Максім Філіповіч. Ён пачынаў і сабе заўжды падкрэсліваў не як палітык, проста як блогер, але чалавек змог зарабіць сабе і папулярнасць, я бы сказаў, нават такую уплывовасць у тым ліку і на палітычным полі. Змейзер, вось летась вы і ваши паплечнікі адстаялі Курапаты. Будаўніцтва каля Курапатаў было спыненае. Таксама мы назіралі летась эфект, якое мела розгалас справы Коржыча, салдата, які загінуў у войску. Пачаліся судовыя разбіральніцтвы, аднаўляецца справядлівасць, мяняецца сітуацыя да тых, хто служыць у войску. Вось цяпер адбываюцца пратэсты маці асуджаных па 328 артыкуле за наркотыкі, на які таксама ёсць рэакцыя, нават там у парламенце нешта заканадаўства мяняюць, прадстаўнікі ўлады з імі сустракаюцца. Чым, скажыце, вы бы патлумачылі, што вот гэтыя пратэсты, чаму яны былі паспяховыя, чаму удавалася дамагчыся вынікі ў іх? Ну, Курапаты, напрыклад, да? Мы вот таксама выйшлі 6 чалавек, і з нас смяяліся тыдзень. І я ўжо сам себе пачынаў смяяцца. Ну, вот, мы гаварылі тут пра збег абставінаў. Збег абставінаў, дзякуючы самаахвярнасці людзей, якія туды выйшлі, прывёў да таго, што атрымалася перамагчы. Калі казаць пра жанчын, якія галадаюць, я думаю, тут палягае галоўная адметнасць тым, што гэта людзі не датычны нейкай грамадскай палітычнай сферы. Гэта просты люд, простыя жанчыны, якія мелі дзяцей, і дзяржава іх забрала. І Лукашенко і рэжым, я думаю, яны усведамляюць, як і ў выпадку сацыяльнымі пратэстамі, што іх так проста туды прыйдзеш дубінкамі не разгоніш. Іх так проста это галадуючых в аўтазак не пасадзіш. І мы заўважалі сацыяльныя пратэсты, і з гэтымі жанчынамі, якія галадаюць, прыходзяць чыноўнікі, прыходзяць нейкія там нешта абяцаюць, іх кудысьці запрашаюць, што ў выпадку з апазіцыяй немагчыма ўявіць сабе. Згадзімся, да?
То бок рэжым, ён адчувае, што это голас народа, і з гэтым трэба нешта рабіць. Вот на зоне ці в турме вы з асуджанымі за наркотыкамі сустракаліся? Канешне, вельмі шмат людзей. Я ў некаторых камерах падлічваў, колькі людзей так альбо інакш, якія знаходзяцца тут за наркотыкаў. Нехта пайшоў за таго, каб дозу атрымаць, скрасці ў калодца, нехта непасрэдна па наркатычнага артыкуля. Ну, это па 80-90% ў некаторых камерах. Я працаваў на рынках менскіх гадоў 5. Я на кожным рынку ведал, дзе хто гандлюе якой наркатой. Прыходзілі мусара, здымалі дані, та ніхто этого не саромился. Ну, калі трэба пасадзіць па статыстыкі, схема вельмі простая. Берецца наркопритон, іх садзяць па розных камерах і запытваюць: будзеш супрацоўнічаць? Ідзі, не будзеш, садзісь. Все, ён супрацоўнічае і падыходзіць там: Алесь, набудзь мне там дозу, вот табе грошы, вельмі кепска, набудзь, сам пайти не магу. Алесь пайшоў, набыў, прыносіць, яго бяруць як наркадылера, садзяць. Статыстыка выконваецца, наркакропкі працуюць, все дзейнічае. І маці яны, праўда, гэтыя кажуць, што просто знаходзяць казлоў адпушчэння, людзей там, мажліва, слабых, залежных, якія недзе аступіліся, і імі палепшаюць статыстыку. А апошнія дні параўноўваюцца звычайна два пратэсты: пераможны армянскі, ну і таксама жорстка падаўлены расійскі. Это усе расійская акцыя «Ён нам не цар» напярэдадні інаўгурацыі Пуціна. Яна прайшла ў дзесятках расійскіх гарадоў. Больш за 1500 чалавек былі затрыманы. Вось як это было ў Маскве. Нам нужен царь! Нет! Держи отстрой! Держи отстрой! Не отбивайте меня, ослы, не отбивайте, не трогайте меня. Не отбивайте, вам тоже будет. Прям реально драка. Нагайка пошла в ход. Я вот гляжу, Зміцер, і думаю, это в Менску здымалі ці да, не, да? У вас адчуванне такое ж самае? Да, да. Чым розніца, Юрый? Ну, первая розница – это казачки, конечно. Это вот вы не зусім так Беларуси дзейнічаюць. В Беларуси ніколі не было тітушек, мне здаецца. Держава дзейнічала, то есть они могли быть в штатском, да, они могли быть в штатском, а вот, але вот так показательно не было, да. Самодзейные прихильники улады силовые, этого ніколі не было. И в России, здаецца, не так этого и шмат было, але вот это показальная деталь, чым Россия при всех своих адрозненнях подобная на Армению, это в России уже никто не спрачаецца про то, кто твар российской оппозиции. Это Навальный. Можно да яго станоўча ставіцца адмоўна, але тое, что гэта для всей России так, и для Путина это так. Это вот все ведаюць. Это, конечно, некі іншы ўзровень параўнанні з тым, што было яшчэ некалькі гадоў, калі, так бы мовіць, шматгаловая была вот эта расійская апозіцыя. Ну і все ж такі даволі, на мой погляд, моцны, важны фактор. Ён не азначае, што завтра ў Расіі адбудзецца рэвалюцыя, але тое, што, ну вот, выбары, нібыто там 77%, все, чистая перамога, а вот выйшлі людзі. І выйшлі па ўсёй Расіі, у самых розных гарадах. І таксама вельмі падобная сітуацыя, вот, чым я бы сказаў, аналогія з Арменіяй, вельмі велізарная доля моладзі і нават, ну, падлеткаў. То есть это вот 13, 15, 17 гадоў. Ведаеце, я вось просто, паколькі наш час падыходзіць до конца, я просто хотел бы два пытання задаць. Фактычна одно. Антон, скажите, наколькі важное, по-вашему, ці самі армяне лічаць важным, был матэрыяльны складнік этой революции, что мы так больше жить не можем, бедно, в галечы. Наколькі это істотный был этом складнік? Галеча для Армении сапраўды актуальная, і там людзі жывуць больш бедна, чым у Беларусі, і шмат на гэта наракаюць. Але мне падаецца, што ўсё ж такі там ключавы фактор гэта быў дух і годнасць. Бо бедная Арменія была і 5, і 10 гадоў таму, але пратэстаў такого кшталту там не здаралася. А тут на вуліцы армянаў вывеў не столькі пусты гаманец, колькі вось гэтай подласць, якую Саргсян учыніў. Што там
То бок многія палітолагі самі кажуць, што магчыма увогуле гэтай рэвалюцыі магло б не быць, калі б своечасова Сарксян зрабіў хаця б такую намінальную ракіроўку з Карапетяном. Але людзей гэта моцна абурыла. І такім галоўным спускавым крышком тут стала менавіта эмоцыя. Гэта абурэнне народу, які падманулі. Зміцер, і тое ж самае пытанне да вас. На дармаедскія пратэсты масавыя самыя ў Беларусі за апошнія гады выйшлі людзі все ж такі за грошай, за эканомікі. З другого боку, святкаванне стагоддзя БНР показала нам, што выходзіць і за ідэю. Што ў Беларусі больш важнае? Я перакананы, што перамены палітычныя яны могуць быць толькі на падмурку нейкай ідэі. Лукашенко не настолькі ідыёт, каб дазволіць за адсутнасці каўбасы варонай згубіць сваю ўладу. Калі чалавек кіруецца толькі каштоўнасцямі свайго страўніка, то Лукашенко забяспечыць, каб у пузе не булькала, а трошкі нешта там пераварвалася. І сацыяльныя пратэсты, якія выходзілі, зважаючы на тое, што яны былі чыста такія пратэсты ад пуза галоднага, яны па гэтай прычыне так жа ж імкліва загнуліся, як і пачаліся. Ну што ж, тэма жыцця заўсёды будзе складацца з гэтых двух частак. Жывем мы дзеля таго, каб есці ці есць, і яму дзеля таго, каб жыць, калі казаць зусім ужо проста. А традыцыйна мы завяршаем нашу з вами сустрэчу ў зоне свабоды, шаноўныя гледачы, знаёмствам з нашым праектам, кнігамі, якія выходзяць у бібліятэцы свабоды на падставе перадачаў. Іх можна замовіць на сайце свабоды адразу пасля выхаду, знайсці ў нацыянальнай бібліятэцы. Неўзабаве у нас будзе новая прэзентацыя ў Менску, новыя кнігі «Нечаканы з Карына». А сёння я вельмі рады пазнаёміць вас з кнігай аднаго рэпартажу, які журналісты свабоды на працягу 8 месяцаў вялі з аднаго месца. Тым больш, што сёння ў нас у студыі і Зміцер Дашкевіч. «Дарога праз Курапаты». Рэжысёр выпуску Вольга Абрамчык. 20 верасня 2001 году мне позвонили з Менску. Праз Курапаты пачынаюць будаваць дарогу. Я папрасіў неадкладна паслаць туды корэспандэнта, і ўвечары на хвалях свабоды прагучаў першы рэпартаж. Как они могли это сделать? Я не понимаю. Как у них совести хватило? Я не ведаў, што гэта толькі пачатак, што моладзь стане на кругласутачную вахту абароны, што нажы бульдозера будуць бурыць крыжы, што згарыць намёт, што нашыя магнітафоны будуць замярзаць пры мінус 20 градусах, а валанцёры будуць абараняць Курапаты, як абараняюць гонар ці радзіму, без тлумачэнняў, рацыянальных падставаў, пошуку сродкаў і надзеі на перамогу. Хутка міліцыянты перагарадзілі дарогу, і трапіць у Курапаты стала ўжо немагчыма. Неўзабаве некалькі дзесяткаў чалавек выйшлі на дарогу і зрабілі жывы ланцуг, каб не дазволіць праехаць будаўнічай тэхніцы. Адразу пасля гэтага амонаўцы пачалі збіваць гэтых людзей. Я бачыла, як білі і кідалі тварам у бруд мастака Рыгора Кейка. Потым яго ўсяго ў крыві вялі да міліцэйскага аўтобуса. Збілі Дмітра Бандарэнку, Глеба Вязоўскага ды іншых, затрымалі некалькі дзесяткаў чалавек. Гэта ўнікальная кніга. Яна складаецца са штодзённага рэпартажу з урочышча Курапаты, які корэспандэнты радыё «Свабода» з 20 верасня 2001 году па 3 чэрвеня 2002 году кожны дзень вялі. Это быў кожны дзень эфір «Свабоды», які быў прысвечаны Курапатам. Ганна Соусь перадала больш за 200 рэпартажаў з Курапатаў і была уганараваная прэміяй Алеся Адамовіча, якую беларускі пэн-цэнтр адзначае найлепшую журналісцкую працу году. Але героі гэтай кнігі не журналісты, а сама падзея і яе ўдзельнікі. Паводле мяне гэтая кніжка магла б стаць нагодай зняць цэлы тэлесерыял, як адбывалася абарона ў Курапатах. Это хроніка дзень за днём ад чалавека, які вельмі грунтоўна падыходзіць да сваёй працы. Таму варта гэта прачытаць, а ў будучыні магчыма і паглядзець. Владимира Юхо збілі амапаўцы і адвялі ў міліцэйскі аўтобус. Я паспрабавала звярнуцца да міліцыянтаў па тлумачэнні і атрымала наступны адказ. Мы не слышим вас, мы глухонемыя. І вось што ўражвае і зараз праз 1,5 гадоў, гэта канцэнтрацыя энергетыкі, энергіі супраціву
энергия супраціву беспамятству, энергия памяти. Нет, покараю всех! Да отпустите его, что вы открываете! Нет человека! Пустите человека! Что вы робите? Мяжа у Курапатах праходзіць не паміж мёртвымі і жывымі, а паміж памяццю і хлуснёй, паміж учора і заўтра і заўсёды, паміж катамі і ахвярамі. Гэта кніга пра тое, як абаронцы адваявалі ў дарогі нашу годнасць. Бібліятэка свабоды. Ну, а праз тыдзень запрашаем вас на новае відэазнаёмства з кнігай фантастычных успамінаў дэпутата і першага амбасадара Беларусі ў Нямецчыне Пётра Садоўскага «Мой шыбалет. Месца сустрэчы зона свабоды. Час не мяняецца». Але свет мяняецца, як сведчыць досвед Арменіі, нават тады, калі шмат каму здаецца, што перамены немагчымыя. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы са Змітром Дашкевічем, Юрыем Дракахрустам і Антонам Трафімовічем думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.